Внимание! Пожарная опасность. Просьба работникам и посетителям покинуть помещение согласно плана эвакуации. Паводле легенды, на кухні адбылося ўзгаранне з моцным задымленнем. Большасць жыхароў эвакуяваліся самастойна, дваім людзям спатрэбілася дапамога. Выратавальнікі аператыўна ліквідавалі умоўны пажар і вывели потерпелых. Основная цель данного мероприятия – обучить наших граждан основам безопасности, действиям в случае возникновения пожара или другой чрезвычайной ситуации. В период проведения акции будут посещены все помещения, а также проведен инструктаж с жильцами. Практычнай адпрацоўкай мерапрыемства не абмежавалася. На вуліцы каля інтэрната разгарнуліся інтэрактыўныя лакацыі. Суб'екты прафілактыкі таксама наведалі жыхароў. Правялі абследаванні пакояў на адпаведнасць правілам пажарнай бяспекі. На балансе нашего предприятия находится 10 общежитий, в которых проживает более 2000 человек. Естественно, это огромная ответственность. Мы со своей стороны при заселении в общежитии объясняем все, правила внутреннего распорядка, правила пожарной безопасности. И мы понимаем, какую ответственность мы несем за тех граждан, здесь у нас очень много детей, которые проживают в наших общежитиях. Мерапрыемства «Інтэрнат без пажара» працягнецца. У іх у Гомелі пражываюць 1000 чалавек. Большасць пажараў у такіх будынках звязана з парушэннем правілаў эксплуатацыі электраабсталявання і неасцярожным абыходжаннем з агнём.